Вітаю сябры на ягоным хутары. Ну што, прыйшла вясна, і мы, як тыя мядзведзі, павылазілі на двор са сваіх бярлог. Будзем аглядаць, што рабіць, складваць планы, глядзець, што і як можна зрабіць у бліжэйшыя часы. Я буду рабіць падлогу, цёплую падлогу ў калідоры, і на гэта на ўсё я запрашаю вас паглядзець. А мы, сябры, что будем протягивать? Правильно, экзибишн с подлогой. То есть, что мы маем? Опа! Это порожек ун, порожек до. Я пошел робить порожек. В принципе, я вам скажу, что выглядает вельми неблаго. Это я покуль заробил два. Чим, значит, нюанс? Я купил два порожки, один вот такие. Отрымлется, и он... Ось так, під вуглом і адмыслова робиться. Тут, здається, 2 см, і ось так воно під вуглом 90 градусів, і нормально, значить, цеглу яно прикриває. Тут буде ще один кавалок, мені не хапіло, тому що чому? Тому що я подумав, зроблю-ка я ось тут такі з вуглом, а ось на гэтай частці, тому що тут цегла бачите, в один узровень амаль что з ламінатом. Я думав поставити ось такий порожек. Ну, нібито роўны. Але я тільки зараз зрозумів, що ну, ніяка фігня тримається, що там буде вугловий, тут буде роўны. Ну, візуально вони відрізняються, так що максимум прийдеться шукати ось такі, з таким ось малюнком. Але роўны, ці браць вуглавы і падразаць, ну каб яны былі аднолькавыя. Так што ў мяне хапіла толькі на вось гэту доўгую і на гэту доўгую. Гэту я ўжо не выразаў, каб у гэтай доўгай, каб яна карацей хапіла схавацца пад шафай. Вось не так і лёгка аказалася, асабліва вось тут, тому што дзюбелі не хацелі хавацца, прыйшла. Вось, ну без цябе, ну конечно без цябе тут ніхто не разбярэцца. Улічваючы, што яна нероўная, ось бачыце, ось такія шчыліны моцныя. Ну, цэгла ж яна ж ось такая ўся. І я думаю, што калі я дараблю, я потым развяду крыху тымкоўкі і ось туды ўсё пазаліваю, каб вы параўняцца і каб усё было прыгожанька. Так, Дін гуляе. Я знаю, тут, вот, гляди за вот. Вот тут гуляю. Так, Віруся, шмега малая. Ось тут він приход. Тут саме, напевно, глибоке. Криху про... Так, ён крыху прыгінаецца, але я думаю, што калі тут будзе стаяць стол, то в прынцыпе, это праход. Астра. Это не папиросы. Цинии. Маджестик, ёкарный бабай. Николи такого у нас тут не росло. Главное заробить правильные дырочки. О, насіння пошло. Чорне. Чорне на чорному. Та ти що? Вот там написано саме час. Это готово. Это у нас вот это было. Ну хоть бачно, то правда, ты чорне. Мне так захотелось астров посадить. Ну давай астров. Так. Где? Тут у комплекте есть летний вариант. Ну что, поедешь кататься? О, зараз будет огонь. Под вечорок. Как ты по грязи едешь? Дитя у шоках.
Вона не розуміє, що відбувається. Я всіх бачу, я їду. І дядька нейкий у шапі стоїть. Я папа твой. Знаю. Ну, кажу, це вже третій батько вже нейкий. Собаки чи вийшли. Высокое дитя. Пошел брать собакам вот такие Мухтар Микс. Танные. И, значит, что там? Ну, полуфабрикат. Там некие скуры, жилы, короче, собаки ядуть аж трошить за ушами. Плача дед, плача бабка, курочка кудахча, ворота скрипять, трески летять, сороки трощать, гуси кричать, собаки брешуть. А я брахать не умею, дык и завыл. Выслухав мядзедь казку, оторвав собі хвост. Так з того часу і живе з куртатим хвостом. Так, значит, я все ж таки вирішив підняти. Це не так складно. Підняв 4 ради, так. Значить, оно, ось якраз, в принципі, зараз можна побачити. Я підняв. Ось бачно, що ось тут якраз місце, де є шилинка. Я зараз сюди щось підкладу, і тоді воно буде щільно. Все примыкать, и будет огонь. Я вам скажу, что вот эта вишня, конечно, пахнет бомбично. Тут вишня и клен. И она крыху сыроватая, потому что летошняя. Але ж зараз просохнуть. Пах, конечно, на весь двор стоит. Я только что прочнулся и вирішив вам розповісти, що ми вчора робили. Так що ми такі світлі. О. По-перше, сьогодні пішов сніг. Ну, його обіцяли. Ну, як сніг. Типу, зараз плюсова температура, зрозуміло, що він як з'явився, так і виявився назад. Вчора ми їздили у Мінськ. Так, і ніякі занадто світлі ціні. Значить, вчора їздили у Мінськ і вирішили одразу кучу питань. По-перше, одно з самих важних – це те, що я нарешті відкрив собі ІП. Не скажу, що це ніяк супермоцно змінить моє життя, але його треба було відкривати. Недавно ж у нас, я думаю, ви ведаєте, ця вся історія з мобільним інтернетом, обмежування у 30 гігабайт, і у мене ж тут хуторський інтернет, UNET BY. Він якби не мобільний, але ж все одно це не оператор не мобільної сувязі, але інтернет про сімки, про звишки, на їх певно нейким чином так само це все відбилося, тому що вони так само з лютого місяця змінили свої тарифи. У них був тариф Unlim, на яким я сидів, сапраўдны Unlim, 70 рублів, а після гэтага вони вирішили, що ось з лютого місяця у вас за гэтые же 70 рублів ви будете отримувати не на місяць, а на 30 дзён. Не там целая система, як это вылічваецца, там умоўно по 10 гигабайт на день, ён назапашваецца, карацей, умоўно на 300 гигабайт. Якби для большасці, вядома, 300 гигабайт гэта лічба, якую яны дакладна за месяц ніяк не скарыстаюць, а для мяне 300 гигабайт для гульнявога блогера, гэта, ну, я там гульню могу адну спампаваць на 150 гигабайт. И все. Потом сядzi полмесяца без интернета. Ну, конечно, не без интернета, можно докупить. Но, по-перше, он же не скончивается, он обмежовывается. Робится 1 мегабит на секунду, то бок вельми низкий. Низкая хуткость. Можно докупить, але я ось, наприклад, недавно ось я сутикнувся з такою ситуацією. Я там помпував собі ще серіал некілька сезонів. Кратей, у мене скончилися 300 гигабайт. Мне треба було спампувати гульню 70 гигабайт. Я, короче, мало того, що гульня коштувала як самоліт, а спампувати я ще доплатив за додатковий трафік, там 70 гигабайт, нечто каля 30-40 рублів. Я подумав, що це нека нездорова ситуація. Тому, ще у Юнета з'явився сапраўдны Unlim. Ось докладно такий ж Unlim, як у мене був, але він став коштувати 200 рублів. Ось, я подумал, что это нечто неправильно. И у Велкома з'явився новий тариф.
Значит, ось, так само Unlim, нормальный Unlim для роутеров, симка и додатковая симка, то бок свой номер можно привязать бесплатно. У меня такая же история з домашнім інтернетом. Короче, у меня шмат інтернету. Інтернет у Мінську, за який я просто плачу 50 рублів, він просто існує, але на його прикручена моя сімка з телефона. І я за телефон не плачу, тому я там інтернет не відключав. Тут у мене Юнет, який зараз такі гроші з мене дзяре, і тут це Вилком. І короче, мені це ніяк треба було з цією всією ситуацією розібратися. Як я розібрався? Я поїхав у Мінськ. По-перше, треба було, щоб відключити Юнет, треба було написати заяву і треба було віддати їм симку. Можна було дослати поштою, але я ж, коли я вже їду в Мінськ, так я так. Я на це приїхав, все їм віддав. Все, з Юнетом розлічився. Все, з Юнетом моя епоха скончена. Вилком. Для того, щоб підключити мінський Вилком, мені так само треба було бути у Мінську. Мені треба було зібрати усі роутери, приставка Вока для ТВ, проводы, там все это, зарадки, это все. Я это все собрал. Так само сдал. Я ще заплатив за полмісяця користання інтернетом, яким ніхто не користується. Ось все. Тепер я з цим Вилкомом розібрався, а до гетуль я підключив сюди, на хутор, інтернет Вилкома з цим роутером і сімкою. Так що тепер, в принципі, я повинен платити менше. Тому що, за Юнет ми платили, умовно, тут 70, там 60, напевно, рублів було. За Мінський Вилком і сімку 50 рублів, блок 120, а зараз я, ну не 120, ну не 110, може 120 отримляло сразу. Теперь я буду платить только за Вилком тут, за интернет плюс мобильная совесть. І зараз там нечто 50-60, але там скончиться, як у їх там часто буває, скончиться ось це. Що таке мені не подобається, все таки світло. Чекайте, темні зроблю як-небудь. Напевно вже. О, клас. Ну, сів як це саме насупроть окна. Ну. Во. Причем, что я еще боялся, что я чомусь себе упевнений, что ось Юнет, яны там ніби працюють з гэтым Біклауд, разом на тих, хто відказує за всі ці вишки, я думав, що Юнет буде давати максимальну хуткость. А ось оказалось, що ось я Вилком себе поставив, ну, з антенною, ну, у меня же антенна тут на страсе выносная, так что я ні грузинці не убачу, за така ж докладна хуткость, ніяких просадок, ніяких проблем. Короче, типу, ніби економія повинна бути, і грошова, і не треба, ну, повинно зробитися лепше. Ну ось і все, то бок у нас був вельми насичений день. А, я ще і у банку, мало того, що ІП, потім те саме банк, і два провайдери, причому, що про провайдери ще теж поскаржуся. Приїхав на Пушкінську у Вилком, просто, ну, типу, розірвати те саме домову. Приїжджаю, вони такі, ми не розриваємо. У нас розривають домову з 12 до години. Тобто 1 годину на весь працівний день вони займаються. Я такий, ну, добре, у вас які дивні правила. Кажуть, можна тільки в головному офісі на інтернаціональній, це палацу. Ну, я з'їздив туди, все зробив. І рахунок собі відкрив. Ось. Там такий ще прикол, що рахунок можна би було відкрити дистанційно. І навіть для того я ШП відкривав і дистанційно. Для цього я робив цей ключ підписи лічбової. Как бы все это можна було зробити дистанційно. Але прикол тим, що у мене ID-карта, а не паспорт паперовий. И мне сказали, что ID-карта не працует. Хотя когда с людьми. Але мне сказали, что дистанционно по ID-карте нельзя открывать рахунки. А как был паперовый, я бы открыл рахунок. Я такой, ну и нахрена я робил себе твою ID-карту з цими пін-кодами, коли просто зробив собі паперовий паспортик раніше і не було б ніяких проблем. З 9 години раніці, напевно, і приїхали у 9. 12 годин ми їздили. Собаки там як шалели, нас устракали, у темру бігли. Навод Борискин, навод Пилипка летел. Дело, я по вас сумовал. Короче, смешно.
Амаль што тыдзень прайшоў, вось гэты схіл у нас ад хутара. Все яшчэ, канешне, мокры. Все яшчэ сохне. Я неяк один раз яшчэ спрабаваў заехаць. Неяк яшчэ, канешне, рана. Потому што, пэўна, ўжо падтаяла тая глеба, якая была ніжэй, была замарожаная. Так што пакуль чакаем, пакуль сохне. Але на дзіва, вось тут надзвычайна знізу было цэлае балота. Улічваючы колькасць, колькі было снегу, я вельмі здзіўлены, што тут суха. Ну, адносна, конечно, суха, але ж звычайна тут вода стаяла. Заехаў масло машыннае сабе набыць. Глядзіце, наступствы зімы. Па-першае, недзе згубіў шчыток, вось гэты, ну, бачыце, гразі колькі наліпла. Недзе яго збіў. Далей, што бачу, недзе накрыўку згубіў. Гэта, чакай, гэта все не тармазуха, это гідраўліка. Так, это гідраўлічная вадкасць тут такая. І, ну і нешта, канешне, трэба абавязкова паглядзець, звазіць на стада хлопцаў па хадавой пярэдняй, таму што там ужо пачалі нейкія гукі быць. Ну, не дзіўна ад такой зімы, конечно. Ну што, народ, здароў, у нас тут сонечны і асенні дзень. Класны. Сёння нядзеля, мы вырашылі троху там падсмажыць мясца. Я выйшаў у двор, глядзіць, толькі што ў адной этой самай кофце. Столькі працы, насамрэч. Я не толькі пра хутар, а ўвогуле, у прынцыпе. І ловіш сябе на думцы, што прям, ну, часу не той, што мала, яго няма. Умоўна, там трэба рабіць відэа гульнявыя, трэба рабіць падлогу на кухні, потым едзеш, глядзіш, трэба ж і лісці папаліць, і вось ляжаць іх таксама тыя бярвёны трэба парэзаць на дровы. І карацей, ну, проста я нават зараз не магу згадаць усе справы, якія вось відаць, яны адначасова існуюць. Як існуюць адначасова там мільёны мульцісусветаў паралельных, так і тут існуе адразу паралельна нейкія дзясяткі спраў. І я іншы раз проста знаходжуся ў разгубленасці, што браць, ну, што рабіць. Катя параіла такое, кажа, слухай, ты рабі тое, што вось прям зараз аж гарыць, вось то і рабі. Тут сэнсе, што вось такі сядзіш, што рабіць? Ну, за што брацца? Там і за комп трэба, і тое, і ты думаеш, так, за компом трэба ж там так, ту праграму паставіць, тое пераўсталяваць, там трэба пагугліць, як гэта зрабіць, там яшчэ пераклад, там тэкст дапісаць, потым там же ж лісце гэтае паліць, можа самы час, і сонейка, трэба з вогнішча. Вось гэта ад, як яго, ад брыкетаў, той, што казаў, там тут такі пясок. Бачыце, не бачыце, я яго ўвесь на вогнішчы цягаў усю зіму. Но яна не гарыць, яна не будзе гарэць. Яго трэба, у мяне там ёсць адна бочка закапаная з вадой. І трэба нарэшце яе закапаць, каб тут не ўваліўся, там шыферам прыкрытая. Я думаю, трэба адсюль туды гэты пясок нацягаць, туды ў гэту ваду проста паскідаваць, яно там усё то самае, ўся эта вада і сыдзе. Карацей, вось адначасова вось гэты ўсе дзясяткі спраў, і ты такі думаеш, што? За што брацца? І ўсё трэба. І Катя кажа, ты, карацей, рабі, вось прям што гарыць? Я такі, што мне гарыць? Вось, напрыклад, прям зараз, ну, мне трэба яшчэ і зараз і мяса трэба смажыць. Тому што вырашылі, што сёння у нас такі сонечны пікнік. Вось прям хочацца сёння папаліць вогнішча. Я не ведаю, можа, праз гадзіну я ўжо не буду іх хацець, але хачу пазбіраць лісця. Можа, потым пілу дастану, паглядзець, як яна завядзецца, не завядзецца, таму што вось гэтыя бярвенні, я ж казаў, што я не ведаю, што з імі рабіць, яны такія гнілаватыя, гэта з разборы хлява. Думаю, што на дровы, напэўна, ўсё ж такі больш пойдуць. Вазьму, напэўна, можа быць, я з некалькі з іх зраблю базу для дроўніка, касцёр складваць дзе-небудзь. Ну, можа, я тут, я не ведаю, можа, тут каля слупа мы яшчэ не вызначыліся, каб ён не перашкаджаў, просто пакласці з бярвенняў, значыць, падлогу, ну, нейкае аснаванне, так, там, тыпу, і на іх ужо просто складваць дровы, каб было нейкае месца, таму што у хляву, па-першае, у хляву іх можна трымаць, але яны там не будуць сушыцца, там іх можна было пакласці вось гэтыя, якія я набыў у суседа,
Вось гэта некалькі кубоў, што ўсю зіму, якімі мы паліліся. Ну, яны што не будуць сохнуць. Там просто их там можно просто скласть. А я хочу дроўнік вось такі з роўнымі радамі, каб касцёр. Ну, у нас бабка, ну, казаль касцёр на дровы складзены разам. Называли кастром. Не касцёр, вогнішча касцёр, а касцёр гэта дровы складзеныя разам. Ці я вуголь, можа вуголі, там, это ж хлеб, я не ведаю, просто магчыма Сонікава моцна перашкаджаю, даруйце. Тут же вось хлеў гэта стары, які, ну, нічый вуголь, просто стаіць. Можна вуголь уздоўж яго сцяны зрабіць вялікі дроўнік. Это я зараз, вот прям зараз придумаў. Але да яго тады трэба ўвесь гэты шлях. Все гэта трэба вызваліць, все гэтыя дрэвы, все гэтыя кусты. Слушай, а это добрая ідэя. Але там цемнавата, там, напэўна, сушыцца яны будуць хреново. Трэба это абдумаць і абмеркаваць. Дед, як яму і трэба, ляжыць на сонца. Яму увесь час холодна, і он грэецца. Маладая, знайшла апошні снег, ляжыць. Это яна ўжо наадварот, ужо ёй горача. Аля! Я только натиснул это «Сдымать», ты одразу пришла кричать. Алька любит доставать Катю. Катя, огород и Аля, это будет боротьба в этом буде. Так, зараз. Я тут кебаб парсюковый роблю. О, глядите, сядите. Шмыгулькина. Некі соплі почалися. Ну нічого, нічого. Всі ми праз гэта проходили. И не раз, и не два, и не три. Ходить. Она там напланувала, карацей, Катя, розныя штуки. Нешта там высаджвае нейкія кветкі. Кажа, у мяне будуць вазоны нейкія. Усё будзе, і кветкі, і астры нейкія, піястры. Карацей, усё будзе. І хвалюецца, што Алька ўсё пагрызе. Пакапае. Я кажу, што, ну, это, напэўна, ўзрост. О, стаіць. Бароніць. Пачаўся вясенні пал. Буду пакрысе насіць лісцікі. Буду насіць лісце. Глядзіце. У мяне жонка страшны чалавек такая. Ходзіць. Пойду откопаю падмурак. Яна носіць вынь туды зямлю. Потому что там, где у нас был хлев, что я говорил, мы просто закидаем, может, землей, да и все, и не будем это робить. Просто поравняем, как бы один уровень был. Так, там Вера Евгеновна, Люська. И недзе тут приховался один старый самурай. Ну, он хутка збяжить, потому что тут дымить будет добро. Так, у нас тут ідзе ачыстка. Мы што робім? Ну, трэба ж далей выкладваць падлогу сюды ўжо пад уваход і вызваліць месца, і выцягнулі ўсе пакеты там з рознай вопраткай, розным з кацельнай. Будзем закидваць на гарышча. Так што Катя там пакуль раскладвае. Я што? Я зняў шыфер, перасунуў яго. Шифером не ведаю, што, ну, некуды мы яго, абавязкова мы яго куды-небудзь прысабачым. А гэтае бярвенне, вось, што я вам казаў пра дроўнік, Катя кажа, давай дроўнік тут зробім. Вось, дзе з боку кухні, дзе вада, і злева ад тэрасы зрабіць дроўнік. Я думаю, што я пакладу там просто ў аснаванне, як фундамент будуць вось гэтыя трубы. На іх я пакладу, напрыклад, 3 бервяна, можна абрэзаць. Абрэжу іх, можа быць, каб яны папрыгажэй выглядалі знізу. Это будзе як низ пад дровы. І каб у 2 слаі складваць пад кацёл па 30 сантыметраў. Зараз я одно ўжо бервяно сабе парэзу, памяце, казаў, што дров ўжо не так шмат. Я ўжо пачаў гэтае падразаць. Ну, бярвенні, канешне, я вам скажу такое, ну, як дровы, як на ацяпленне не самыя добрыя.
Тому що яны, конечно же, недзе падгнілі, яны уже пуставатыя, не такі добры вугаль даюць, і самі па сваёй сутнасці вось гэта ўся гніль, яна даволі сыраватая. То бок яно, канешне, гарыць, але не так бадзёра, як гарыць што-небудзь сухое. Сонечная ванна, калі ласка. Дед уже ўжо толькі на двор пешчом лезе, потому что теплые денечки. Кажа, я только на дворе хочу сядзець. Так, а гэта я склеп наш. Памяце, казаў, што бульба мокрая. Ну, мы вырашылі прасушваць. Так, адчыняць, прасушыць. Потым, можа, з часам, калі будзе час, вынесці адтуль усё, што там ёсць. Ну, там нейкі, там ўжо гадоў 5 ніхто нічого не чысціў. І я думаю, зрабіць нешта типу вентыляцыі, то просто трубу каналізацыі уверх, такі грыбок, і ўсё, каб, ну, вільгаць, каб паветра адтуль таксама выходзіла, і каб яно там не вільгатнела, і грыбок. Ну, грыбок, што грыбок? Ну, шашкі можна кідаць, шашкі, грыбок, кажа, гарэлкай можна спаліць. Якой, не якой п'юць, а якой паляць. Ну, агнём. Карацей, такі вось справы нейкія на дварэ. Там кухню, як я уже адразу паказаў, кухню працягваем рабіць. Але трэба для пачатку вызваліць, каб мне там было дзе развярнуцца. Вось так што крысе колупаемся. Вясеннія справы. Я вам показываю наше ноу-хау. Карацей, мы як бы цёплую падлогу хацелі, але не цалкам. Мы не хотели вялікую цёплую подлогу, а менавіта такая, ведаеце, на ўваходзе, дзе каб падсыхала ўсё, што будзе вільготна ад снегу, там, каб цёпленька было, каб умоўна там. Ну, тут, пэўна, алька будзе ляжаць усю зіму. Тут адносна высокі перапад вышыні, адносна падлогі, якая ўжо пакладзена вось тут на кухні, і вось гэтым, ну, з гэтай падлогай. Таму, в прынцыпе, нейкі запас у мяне быў. Што я зарабіў? Я, значыць, на старлі ламінат паклаў вось гэтую, як она там называется? Короче, подкладка это с фольгой. Потым ідзе мат тоненькі з гэтым проводом, які будзе награвацца. Потым зараз я зрабіў опалу, гэта ж пэўна правильно называется опалубка. Я зрабіў опалубку па ўсіх баках для таго, каб заліць сюды раствор. То бок яно зальецца растворам, будзе такі кавалачак. Ну і яно не супер там тоўстае, можа сантыметр. Зверху зноў будзе невялічкая, будзе вось гэта подкладка тоненькая. Там, в прынцыпе, любая падыдзе. Кажуць, трэба з дзіркам, перфарацыямі. Але, як паказвае практыка, дастаткова і звычайна. І ўсё, і ламінат. А тут, улічваючы, што тут ажно там сантыметры, каля 2 сантыметраў, вось тут я буду выкладваць. Я падумаў поліпропіленовае, не поліпропілен. Уявіце, забыл, як называецца. Красиво белое это. Пенопласт. Я забыл слово пенопласт. Короче, вось тут будзе пенопластавыя пліты. Яны, у прынцыпе, добра ідуць для розных гэтых уцяплення, гукаізаляцыя. Але мне, у першую чаргу, тое, што ён прадаецца па 2 сантыметры. Таўшчынёй я павыкладваю і роўненька вось на гэты кавалачак, на яго потым, можа быць, нават падкладка не трэба. І ламінат. І ўсё нейкім чынам паспрабую злучыць вось з гэтым. Ну, тут, канешне, будуць станцыі з вышынёй, з перападамі, з узроўнем, але ж я думаю, што ў мяне трымаецца. Так, сёння паспрабую заліць. Зараз я даклею скотчыкам, я даклеиваю, ну, каб вось гэты сам матик нормально тут усё папрыціскалася. Ось, потым, да просто там у мяне ёсць саманівелір, нібы, і я просто его залью, і ўсё, ён будзе сохнуць. Мне нейкай супер там трываласці, каб ён не біўся там бетон, сцяжкі, такое не трэба. Дастаткова просто роўная паверхня, ну і каб праграваўся ад гэтых правадоў. Што атрымаецца, чорт ведае. Сёння я ўжо вось падлучыў, набыў такі простенькі тэрмарэгулятор. Подлучил, проверил, ну, здаецца, награецца. Так что я думаю, все будет добро. Ну, короче, это самонивелир. Я понятия не маю, какой повинна быть консистенция. Ну, ты конечно подобно, и он повинен литься. Але, ну, я разумею, профессионалы ведают, як конкретно там он повинен литься. Утка, тияк, какая там, это сам. Ну, нібы он такі ваденький, бачу, да, що він такий? Вот это
Типа что? Прикольно так. Бурбалки, вот это все, напевно, разлиться. И типа так ровно. И все. Сколько оно сохнет? Глядеть. Ну, залью и буду глядеть, что може ще треба буде, я не ведаю. Что-нибудь типа. А сколько ее надо? Много? А хрен его. Так красиво. Нечто. Не растекается нечто. Для прикола. Ну, пойду далей матлять. Классно, я прям залилася так. Тут 34 вядры. У чым нюанс, напэўна, першыя два былі занадта вадкія, это раз. По-другое, трэба было лепш, канечне, замацаваць вось гэтыя правады, але калі пачне прыхоплівацца, ну, таму што яны крыху тапоршчацца, бачыце, ну, яны так бы так трычаць. Калі пачне прыхопліваць, я думаю, што у мяне атрымаецца іх прыхаваць. Як прыціснуць там, і ўсё будзе окей. А так, ну, блин, мне падабаецца, прикольно. Зараз толькі трэба стаяць уже. Хоча прайсці, вядома, хоча нарабіць у падлозе сваіх лапак, таму трэба зараз ще дошкі накласці, каб яно паддушкамі там усё сохла, і алька, якая тут будзе тусавацца ноч, таксама тут усё не запэцкала. Так, дачкаўся яшчэ спіць, там буду гаварыць ціха. Вось што хацеў вам паказаць, глядзіце, якую прыгажосць нарабіла Каця. Каця гэта ўласнымі ручкамі доўгі час збірала гэтай камяні, складывала, там яшчэ он ёсць. Вось яна, значит, зрабіла вось такую агароджу, такое прыгожванне. Тут яна хоча зрабіць сцежку, і яна тут перасаджвала кветкі свае. Ну, шмат працы перакапала ўсё. Она вялікая малайчына. Робіць упрыгожванні. Падкінула ідэю. Ну, той, што казаў, што тут мы дроўнік хочам зрабіць, вось тут. Хацей ператварыць дроўнік, зарабіць усё ж такі больш-менш цывільную падлогу да таго, як брацца за тэрасу падлогу, узяць тут можа з неабразной дошкі метры на 2 ад сцяны, зарабіць таксама тыпу тэрасы, не накрытай без страхі. І каб тут быў і дроўнік, і там тыпу зона такая пад, ну вось пад вакном, там можна будзе і прысесці, і з парэнчамі, і каб і такія прыступачкі, пад'ём, яна кажа, тут можна зладзіць шашлычную зону, і ў гэтым месцы кайф у тым, што калі будзе, ну, дом так стаіць, што сонца, яно заўсёды ось ідзе адтуль злева і направа, і яно, значыцца, заходзіць прыкладна там, за тым хлявом. То бок у гэты кут умоўна ён заўсёды знаходзіцца ў цені. Ну і калі ён у цені, то як бы летом тут будзе самае месца сядзець, таму што на гэтай тэрасе нават там што ёсць страха, ўсё роўна сонца, і пасля 4, пасля 5 сонца цалкам будзе прабіваць і награваць. В прынцыпе, ідэя неблагая, ну будзем яе абкурваць. Так, гэта ўжо наступны дзень. Буду гаварыць даволі ціха. Там Вера спіць, там у іншым пакоі Каця працуе. Так, гэта я наклаў, каб мы ўчора хадзілі, і каб прыхаваць, каб ніякі сабакус не наступіў. Мяне пужае, што ў інтэрнетах пішуць, што эта фігня сохне ледзь не тыднямі. Вось. Ну, яно ўжо... Карацей, што? Мне амаль што ўсе атрымалася прыхаваць. Вось толькі ўзяць і провод, халера яго. Але гэта не грэючы, это просто провод, так што нічого страшнага. Карацей, у прынцыпе, я ўсе прыхаваў. Усе прыхаваў. Я думаю, што гэта не суперкрытычна. Тым больш, што тэмпература будзе невысокая. Так што я моцна за гэта не пераймаюся. Вось, што з гэтым усім зараз рабіць? Ну, сохнуць. Я, правда, не ведаю, колькі мне трэба сапраўды. Вядома, па тэхналогіях кажуць, месяц чакайце, праз ну, як гэта ўсе бывае, гэтых душніл у інтэрнэце. У нас месяца няма. Ну, хай пасохне, пару дзён можа. За гэты час я набуду полістирол, пенопласт, я зноў забыл. Набуду пенопласт, повыкладаю, пачну дакладаць далей, потым дайду сюды, ну я думаю, што будзе ўсё нормально.
і зраблю прыгожа. Але ўжо не ў гэтым відэа. Ну што, сябры, дзякуй вялікі, што даглядзелі да канца, дзякуй вялікі, што цікавіцеся нашым хутарам, нашым жыццём, быццём і усім тым, што ў нас адбываецца. Ну што, цёплыя дзянькі, здаецца, што там яшчэ крыху будзе, там і 10 градусаў, але ўжо вясна бярэ ўсё ў свае рукі. Працы шмат, ідэй шмат, што рабіць, і так што я думаю, што вам будзе на што паглядзець. Ну, яшчэ раз дзякуй вялікі, што даглядзелі і што цікавіцеся.